Номер 29. Микрорайон Клёнкаўскі, вакзал. Кальцавы. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. 21 микрорайон. Прыпынак. 21 микрорайон. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Вулица Бородина. Номер 29. Микрорайон Клёнкаўскі, вакзал. Кальцавы. Прыпынак. Вулица Бородина. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Школа номер 72. Прыпынак. Школа номер 72. Школа. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Микрорайон 18. Прыпынак. Микрорайон 18. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Да. Бульвар газеты «Гомельская правда». Прыпынак. Да. Бульвар газеты «Гомельская правда». Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Мельнікаў Луг. Номер 29. Микрорайон Клёнкаўскі, вакзал. Кальцавы. Прыпынак. Мельнікаў Луг. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Кондитерская фабрика «Спартак». Прыпынак. Кондитерская фабрика «Спартак». Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Універмаг Гомель. Прыпынак. Універмаг Гомель. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Фабрика 8 марта. Номер 29. Микрорайон Клёнкаўскі, вакзал. Кальцавы. Прыпынак. Фабрика 8 марта. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Беларускі дзяржаўны універсітэт транспарту. Прыпынак. Беларускі дзяржаўны універсітэт транспарту. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Медтэхніка. Прыпынак. Медтэхніка. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Вакзал. Номер 29. Микрорайон Клёнкаўскі, вакзал. Кальцавы. Прыпынак. Вакзал. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Вуліца Карповіча. Прыпынак. Вуліца Карповіча. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Вуліца Сялянская. Прыпынак. Вуліца Сялянская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Плошча Леніна. Прыпынак. Плошча Леніна. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Цирк. Номер 29.
Микрорайон Кленковский, вокзал. Кольцевый. Припинок. Площа Ленина. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Фабрика 8 марта. Припинок. Фабрика 8 марта. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Универмах Гомель. Припинок. Универмах Гомель. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Вулиця Чехова. Припинок. Вулиця Чехова. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Мельников Луг. Припинок. Мельников Луг. Номер 29. Микрорайон Кленковский, вокзал. Кольцевый. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Микрорайон 18. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Храм святителя Миколая Чудотворца. Припинок. Храм святителя Миколая Чудотворца. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Микрорайон 19. Припинок. Микрорайон 19. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Вулиця Бороді. Припинок. Вулиця Бороді. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. 21 микрорайон. Припинок. 21 микрорайон. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Микрорайон Кленковский. Концевий. Припинок. Микрорайон Кленковский. Концевий. Калі ласка, пакіньце салон тралейбуса.